Сёння у Еўрапейскім парламенце багата гаварылі пра Беларусь, дзякуючы міжпартыйнаму форуму 8+100. Дарэчы, гэта ўжо трэці форум, які ладзіцца супольнымі намаганнямі дэмакратычных сілаў Беларусі, палітычных партый, офіса Святланы Ціханаўскай і Еўрапейскага парламента. Віталі форум Святлана Ціханаўская, а таксама недавнія палітвязні, лідары палітычных партый Зміцер Кучук і Павел Северинец. Сярод тых, хто выступаў на панельных дыскусіях, быў Віктор Бабарыка, Мікола Казлоў, Юрась Губаревич, депутаты усіх ведучых фракцый Еўрапейскага парламента. Я нагадаю, што 8+100, чаму такая назва, гэта 8 палітычных партый, якія удзельнічалі ў першым форуме, і 100 еўрапейскіх партый, гэта як мэта, як задача, якія мы хацелі, каб далучыліся да беларускай павесткі дня, і мы рухаемся ў гэтым накірунку. Сённяшнія дыскусіі закраналі і сённяшні стан, і сітуацыю з палітвязнямі, і санкцыі, але і погляд на перспектыву, што трэба рабіць, каб змяніць сітуацыю. І скажу так, стратэгія Еўрапейскага парламента, яна грунтуецца на наступным. Беларускі рэжым гэта васал Пуціна, і ён не перспектыўны партнёр. Гэта той, хто дапамагае Пуціну анексаваць Беларусь. І другі пасыл – гэта яднанне дэмакратычных сілаў на чале Святланы Ціханаўскай, што вітаюць усе еўрапейскія фракцыі Еўрапейскага парламента. Ну і дапамога. Тут былі і чыноўнікі з структураў Еўрапейскага звяза, якія кажуць, што яны і надалей будуць дапамагаць палітычным вязням, яны будуць дапамагаць незалежным медыя, яны будуць дапамагаць дэмакратычным арганізацыям, структурам, якія працуюць на перамены. Так што вось такія вынікі форума 8+100. Усё выглядае дастаткова пазітыўна. Спадзяюся, што будзе і чацвёрты форум, і будзе больш удзельнікаў, далучацца новыя партыі, і яны будуць глядзець на Беларусь як на перспектыўную краіну, як краіну, якая з'яўляецца часткай Еўрапейскага звяза.